Біяграфія Наполеона Орды – гэта сапраўдны сюжэт для кіно. Калі вы не памятаеце, то гэта той самы мужик, малюнак якога 150гадовай даўніны калісьці быў на 100-тысячнай беларускай купюры. Разабраліся ў лічбах, пагналі далей. Ён быў не толькі крутым мастаком, але і афігенным кампазітарам. Як вам музончык? У свой час, пасля змушанай эміграцыі, выхадзец з Беларусі стаў дырэктарам тэатра італьянскай оперы ў Парыжы. У той час гэта быў адзін з буйнейшых і знакамітейшых тэатраў у Еўропе. І вось вам яшчэ адзін цікавы факт. Настаўнікам і вялікім сябрам нашага Наполеона быў сам Фрэдэрых Шопен. Шопен прысвяціў шмат твораў Ордзе, а той, у сваю чаргу, прысвеціў свой найлепшы паланез Шопену. Шопен памёр практычна на руках Орды, калі таму было 39 гадоў. І гэта апошні партрэт, які намаляваў яму менавіта Орда. Таму Орда – гэта топавы топ, таму з вас лайк, камент і самае галоўнае падпісачка. І чакае.